Гэта месца было выбрана дзяржавай для таго, каб забіваць ні ў чым не вінаватых людзей, каб іх сем'і раскідваць па Сібіры, каб не засталася памяці, каб у нашай краіне жылі людзі сваяцтва не помнящыя. Самае жудаснае то, што ўжо у наш час тым героям у двукоссі НКВД, якія стралялі ў гэтым месцы ў Патыліцы, быў усталёван помнік у цэнтры горада. Хаця дзяржава ў першую чаргу павінна была паклапаціцца аб пацярпелых і аб іх памяці. Чаго мы тут? Зніклыя, забітыя супрацоўнікамі НКВД не зніклі. Яны сталі членамі нашых сямей. І мы, ў адрозненне ад дзяржавы, шануем іх памяць. Мы заўсёды будзем памятаць ахвяр сталінскіх рэпрэсій і вечная ім памяць. На жаль, гісторыя мае такую власцівасць, як паўтарацца. Там кажуць, альбо ў выглядзе фарса, альбо трагедыі, у любым выглядзе вельмі б не хацелось, каб гэта паўтаралася. Калі гэта все будзе прыдана забвенню, калі людзі перастануць помніць, на жаль, гэта можа так ці іншым чынам паўтарыцца, можа без такіх ахвяраў, але рэпрэсіі мы ведаем все роўна адбываецца. Грамадству проста нагадвае, нават тыя людзі, якія там чагосьці не ведаюць, ён можа паглядзець, пытаць, дзесьці штосьці прачытаць, зацікавіцца. Таму што насамрэч па беларусам вельмі моцна прайшлі з гэтай рэпрэсіяй і фактычна ў кожнай сям'і ёсць тыя, хто так ці іншым чынам быў ахвяр. Фактычна з 18-17 гадоў, то есть адразу пасля рэвалюцыі, калі камуністы пачалі знішчаць духавенства, праваслаўныя каталіцкія святары былі забіты і пахаваны ў гэтым кар'еры. Збіраюцца тут людзі з канца 80-х гадоў, калі пачаліся гэтыя адраджэнскія рухі, узнікла цікаўнасць да сваёй гісторыі, так званы час гласнасці і перастройкі. Тады арганізацыя, якая адна з першых у Магілёве знікла, гэта мартыралог Беларусі, яна паставіла за мэту якраз такі знайсці, ушанаваць у гэтым месцы масавых расстрэлаў. Тады былі гэтыя падзеі в Курапатах, 88 год, 89, і якраз у Магілёве людзі ведалі, асабліва тыя, якія тут жылі побач, яны былі непасрэднымі сведкамі. Рэшце-рэшт, намаганнямі гісторыкаў, гэтых сябраў мартыралогу Беларускага народнага фронту было установлена гэта месца як месца масавых пахавання ахвяраў рэпрэсій у 20-30-х годах. Сама сістэма была створана для таго, каб знішчаць па магчымасці гэтыя нацыянальныя ўплывы, знішчаць тых людзей, якія змагаліся за волю, за незалежнасць Беларусі. Вось гэта ёсць тое, што трэба памятаць нам на сёння, каб гэтага не адбылося заўтра, і рабіць усё тое, каб на сённяшні дзень беларусы у Беларусі адчувалі сябе беларусамі і вольнымі людзьмі. Вы ведаеце, што нідзе ні ў школах не распавядаюць пра гэтыя ўчынкі, пра гэтае злачынства. Ёсць у Магілёве месца, дзе знаходзілася так званая унутраная турма, дзе ў свой час у адну ноч, не ў адзін дзень, у адну ноч было забіта больш за 130 чалавек, знішчана. Ніхто не ведае на сённяшні дзень, дзе гэтыя людзі і хто гэтыя людзі ўвогуле. Мы ведаем дакладна, што сярод іх быў сябар хрысціянскіх дэмакратаў тагачасных. Вось яго памяць мы спрабуем ушанаваць. Хрысціянскія дэмакраты распачалі кампанію па усталёўцы нейкага памятнага знака на тым месцы, дзе знаходзілася гэта внутраная турма. Гэтыя людзі, яны варты таго, каб іх памяць была ушанавана вось такім чынам. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Придите, поклонимся Цареве Богу. Придите, поклонимся и припадем к Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас.
Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, и во веки веков. Аминь.